Інтэр'ерныя лялькі – ідэальны варыянт для ўпрыгожвання свайго дома. Такі дэкор стварае утульнасць у жыллі, упэўнена 10гадовая Вікторыя Лукашевіч. Таксама, кажа юная майстрыха, гэтыя лялькі цудоўна падыходзяць для арыгінальнага падарунка. Такую цацку дзяўчынка зрабіла на майстар-класе для выставы. За прыгожым вобразам лялькі доўгая і карпатлівая праца. Мы брали выкройку и прошивали ее. Чтобы голова была не очень твердая, мы брали и обматывали пенопластовый шар два раза в слой синтепона. Поэтому голова получается мягкая. Ботиночки мы шили из кожзама. Сначала клеили фоамиран, потом приклеивали часть ботиночек, покрывали двумя слоями картона и еще раз покрывали фоамираном. Аб'яднаць на выставе менавіта лялечныя персанажы – першы вопыт для цэнтральнай гарадской бібліятэкі. Акрамя інтэр'ерных тэкстыльных лялек, тут яшчэ і народныя – прыгажуні ў традыцыйных народных касцюмах. Ёсць і зусім навагоднія варыянты. Это интересно. Возраст детей разный, это видно из игрушек. Есть, конечно, работы, которые вместе с мамами делались. Это очень приятно, потому что, значит, в доме готовились к Новому году, к Рождеству вот таким путем, интересным, творческим. Усяго ў лялечным вернісажы больш за 100 лялек. Такім чынам у гарадской дзіцячай бібліятэцы юным кнігалюбам прапануюць правесці 6-й школьны дзень у рамках работы праекта «Бібліятэка і творчасць». В рамках этого проекта «Библиотека и творчество» они уходят с собой, уносят замечательные, интересные поделки, сделанные именно своими руками. Поэтому таким образом у нас развиваются и такие маленькие таланты, которые, может, даже и не подозревал, что умеет это делать, но именно здесь, на наших встречах, они учатся и лепить из глины, и делать новогодние игрушки, и какие-то подарки мамам, папам, бабушкам. Наведаць выставу «Лялечны вернісаж» можна до 12 студзеня ў Брэсцкай цэнтральнай гарадской дзіцячай бібліятэцы. Анастасія Цыкун, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».